Партыя ПіС Ярослава Качынскага, падаецца, развальваецца на нашых вачах. Сёння цэлы выпуск мы прысвяцім таму, каб разабрацца, што адбываецца, адкуль узяўся канфлікт паміж Ярославам Качынскім і былым прэм'ерам Матэўшам Маравецкім і да чаго гэта ўсё можа прывесці. Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы размаўляем пра польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе зроблена. Кірыл, ужо амаль па традыцыі, перад тым, як мы пачнем, давай запросім нашых гледачоў і глядачак на наш дзень народзін. Сябры, прывітанне. Так, 30 жніўня мы будзем святкаваць другі дзень народзінаў падкаста «Зроблена ў Польшчы». Таму мы хочам запрасіць вас на мерапрыемства, якое адбудзецца о 14 гадзіне ў нядзелю 30 жніўня у стэнд-ап-локалі ў Варшаве. У гэтым годзе мы рыхтуем абсолютно новы фармат сустрэчы, таму, калі ласка, сачыце за анонсамі, неўзабаве квіткі з'явяцца ў продажы і прыходзьце. Давайце адсвяткуем дзень народзінаў зроблена ў Польшчы і зноўку разам. Запрашаем. Кірыл, па шчырасці, сёння зразумела, што калі глядзець нашы мінулы выпускі, то ўжо будзе чакана, але калі яшчэ год таму сказаць, што партыя ПіС будзе вось на крок ад развалу, я б шчыра не паверыў. Давай распавядзем, як агулам утварылася гэта сітуацыя, з чаго ўсё пачалося і як развіваўся гэты канфлікт. Скажу адразу, што пахавальны марш уключаць яшчэ ранавата. Вось, партыя «Права і справядлівасць» — гэта ўсё ж такі магутная, старая, добрая партыя. Вось, як кажуць амерыканцы пра рэспубліканскую партыю. Таму я не ўпэўнены, што гэта канец спісу, як кажуць, напрыклад, некаторыя каментатары, але тое, што там адбываецца вельмі важны працэс, які можа паўплываць на ўсю палітычную сцэну Польшчы, гэта дакладна. Тыдзень таму мы зрабілі для вас такі тызер, бо на той момант, скажем так, было вельмі шмат невядомых, і мы вырашылі, што праз тыдзень, то бок сёння, мы распавядзем ужо больш падрабязна. Не скажу, што ўсе невядомыя ўжо вызначыліся, так, бо ўсё ж такі, як высвятляецца працэс, цягнецца і будзе яшчэ цягнуцца насамрэч. Здраджу вам, што мы запісваем у пятніцу, то бок учора, апоўначы, скончыўся ультыматум Ярослава Качынскага, і сёння, вось, праз 2 гадзіны павінна адбыцца вялікая прэс-канферэнцыя Ярослава Качынскага, дзе, верагодна, ён абвесціць вельмі важнае рэчы, ад якіх будзе залежаць лёс шматлікіх польскіх палітыкаў. Агулам, сённяшні выпуск я б назваў прамежкавым, бо ўсё ж такі сітуацыя развіваецца далей, вось, але мы вырашылі сёння так падсумаваць агулам гэты канфлікт і паказаць, у якой кропцы мы знаходзімся. Таксама, якія ёсць варыянты развіцця гэтых падзей у далейшым. Калі казаць пра сам канфлікт. Канфлікт, канешне ж, перадусім адбываецца на лініі паміж Ярославам Качынскім і Матэўшам Маравецкім, былым прэм'ерам-міністрам Польшчы. Дарэчы, Ярослав Качынскі таксама былы прэм'ер-міністр Польшчы. То бок гэта такое вось сутыкненне двух былых прэм'ераў. Пра што гаворка? У 23-м годзе «Права і справядлівасць» перамагло і прайграла на выбарах у Сейм. Яны здабылі найвялікшую колькасць галасоў, але пры гэтым яны не мелі ніякай кааліцыйнай здольнасці. Таму паўстаў такі, скажем так, санітарны ўрад Дональда Туска, які аб'яднаў усе апазіцыйныя ў стасунку да «Права і справядлівасці» партыі. Дык вось, пасля гэтых выбараў паўстаў яшчэ такі трэці двухтыднёвы ўрад Матэўша Маравецкага, пасля чаго «Права і справядлівасць» сышло ў апазіцыю. Дык вось, пасля пачыналася кампанія прэзідэнцкая. Матэўш Маравецкі, ён агулам чалавек з вельмі вялікімі амбіцыямі. Пры гэтым ён быў сапраўды папулярным прэм'ер-міністрам. Ацэнкі ягонага ўраду былі даволі высокія, і дагэтуль асабістая папулярнасць Матэўша Маравецкага сапраўды вялікая. Усе даследаванні грамадскай думкі паказваюць, што ён найпапулярнейшы палітык «Права і справядлівасці».
Калі Ярослав Качынскі прымаў рашэнне аб тым, каго высунуць на пасаду прэзідэнта Польшчы, то адным з варыянтаў быў таксама і Матэўш Маравецкі. Але вось незадача. За Матэўшам Маравецкім цягнецца велізарнейшы хвост розных карупцыйных скандалаў, якія цягнуцца дагэтуль. Увогуле ёсць такая верагоднасць, што, напрыклад, перад наступнымі выбарамі ў Сэме, якія адбудуцца праз год з кавалачкам, Матэўш Маравецкі будзе ўжо мець высунутае афіцыйнае абвінавачванне ад пракуратуры. Канешне, абвінавачванне ад пракуратуры не замінаюць яму балатавацца далей і займацца палітыкай, бо блакуюць палітычную актыўнасць толькі правамоцныя прысуды. А да правамоцных прысудаў у польскай судовай сістэме вельмі далёка. Гэта справа можа цягнуцца дзесяцігоддзямі. Таму першая абраза Матэўша Маравецкага. Яго не выбралі як кандыдата ад права і справядлівасці на пасаду прэзідэнта. Гэта быў ужо такі першы званочак. Пры гэтым Матэўш Маравецкі, прынамсі аднойчы, дазволіў сабе яўна паказаць, што ён мае амбіцыі, акрамя таго, каб заняць нейкую вельмі высокую пасаду, канечне, хацелася прэзідэнта, то ён яшчэ і мае асабістыя амбіцыі ў партыі. На самым пачатку 24-го года ён дазволіў сабе публічна сказаць, што калі Ярослав Качынскі хоча ўжо сысці, то вось ён, Матэўш Маравецкі, ахвоча зойме ягонае месца, так, як лідара партыі. Ніхто ніколі публічна не выказваўся пра палітычнае пахаванне Ярослава Качынскага да гэтага. І гэта быў ужо другі званочак. Пры гэтым званочак вельмі асабісты. І вось у тым моманце паўстала яшчэ такая вельмі асабістая задра паміж Ярославам Качынскім і Маравецкім. Пры гэтым варта памятаць, што некалі, скажам так, это прыкладна 10 таму, Ярослав Качынскі, дакладней не, Матэўш Маравецкі, быў такім залатым дзіцёначкам у руках Ярослава Качынскага. Увогуле, у Ярослава Качынскага ёсць такая рыса, ён любіць захапляцца нейкімі новымі людзьмі, скажам так. І я памятаю, што калі Матэўш Маравецкі змяняў на пасадзе прэм'ер-міністра Беату Шыдла, то прэс-канферэнцыя, на якой Ярослав Качынскі аб'яўляў аб сваім рашэнні, яна была так, як быццам бы сапраўды як сцэна з караля льва, так, калі дзіцёначка падносіць перад натоўпам. Гэта прыкладна такі быў вайб гэтага мерапрыемства. Дык вось. І такім чынам мы падышлі прыкладна да сённяшняй сітуацыі, скажам так, апошняга полугоддзя. Калі партыя «Права і справядлівасць» вырашылася на вельмі ранняе аб'яўленне свайго кандыдата на пасаду прэм'ер-міністра Польшчы. І вось тут ужо пачаўся такі, скажам так, сапраўдны раскол. Бо Ярослав Качынскі, як мы ўсе ведаем, выбраў Przemysława Czarnka. Пры гэтым Матэўш Маравецкі і Przemysław Czarnek, калі гаворка пра іхнія ідэалагічныя погляды, яны знаходзяцца на розных полюсах. Бо Матэўш Маравецкі — гэта тэхнакрат. Гэта чалавек, які, скажам так, не перагружаны рознымі гэтымі ідэалагічнымі поглядамі. Для яго галоўнае — гэта здаровы кансерватызм і праца на развіццё Польшчы. То бок, так прыкладна можна характарызаваць ягоныя падставовыя погляды. Пры гэтым, як мы ведаем, Przemysław Czarnek з'яўляецца адным з лідарам гэтай фракцыі так званых маślarzy у партыі «Права і справядлівасць». Гэта тая фракцыя, якая вырашылася зрабіць яшчэ больш правы разварот партыйны, калі гаворка пра ідэалогію. І па сваіх поглядах, прынамсі па тых, якія яны публічна паказваюць, яны значна наблізіліся да канфедэрацыі і канфедэрацыі короны польскай Григорza Брауна. І агулам сам гэты тактычны разварот меў такую мэту, каб затрымаць адток выбаршчыкаў ад «Права і справядлівасці» перадусім да Григорza Брауна. І, дарэчы, калі гаворка пра гэты эфект Чарнка, то
няма эфекту ў постаці росту падтрымкі права і справядлівасці. Вось, тыя здвігі, якія ёсць, яны вельмі сімвалічныя. Вось. Але, скажем так, калі гаворка пра ток да Гжэгаша Браўна, то магчыма, нешта атрымалася. Вось. Бо падтрымка партыі Канфедэрацыя Аграрна-Польскай яна перастала расці. Вось, канечне, у гэтым заслуга не толькі палітычнага генія Ярослава Качынскага, але яшчэ і самой партыі Гжэгаша Браўна. Пра гэта мы там уже таксама ў нашых выпусках размаўлялі. Дык вось. І тут вось, проста напластавалася адно на адно вельмі шмат розных чыннікаў, якія прывялі да таго, што Матэўш Маравецкі і Ярослав Качынскі не проста ўжо адкрыта адзін аднаго ненавідзяць. Вось. Ніякага перамір'я паміж імі ўжо быць сапраўды не можа. Вось. І калі Матэўш Маравецкі вырашыўся аб'явіць аб тым, што ён закладае вось такое таварыства, таварыства «Розавы плюс», «Развіццё плюс», то сталася зразумелым, што ён дакладна пачынае цягнуць коўдру адназначна на сябе. Вось, пры гэтым, калі паглядзець на тую актыўнасць у рамках гэтага таварыства, якой займаўся і сам Матэўш Маравецкі, і ягоныя паплечнікі, то можна зразумець, што гэта, скажем так, сапраўды тут нават дзіцё зразумее, што гэта падрыхтоўка да паўстання новай палітычнай партыі. Бо пачыналі стварацца, прынамсі, рабіліся намёкі на тое, што будуць стварацца рэгіянальная структура. Гэта такой вельмі вялікі званочак. Вось, Ярослав Качынскі дакладна ўсё адразу зразумеў. Вось. Матэўш Маравецкі ездзіў па ўсёй Польшчы і працягвае ездзіць, дзе ладзіць сустрэчы з патэнцыяльнымі выбаршчыкамі. Дарэчы, не заўсёды там шмат людзей. Вось я бачыў некалькі відэа, то відавочна, гэта вельмі моцна залежыць ад рэгіёнаў. Так? Недзе прыходзяць дзесяткі і сотні людзей, а недзе прыходзяць чалавек 20. Вось. То бок бачна, што калі ён марыць пра самастойную кар'еру, то, скажем так, трэба будзе шмат над гэтым папрацаваць. Вось. І апошняй вось такой кропляй на дадзены момант сталася аб'яўленне аб сустрэчы ў Варшаве, якая будзе ладзіцца ў форме такога пікніку. Вось. Гриль у Матэўша, як жартуюць палітычныя каментатары ў дадзены момант. Але калі мы паглядзім на тое, як павінен выглядаць гэты гриль, то мы зразумеем, што гэта вельмі моцна нагадвае канвенцыі партыйныя. Бо, прабачце, мерапрыемства будзе расцягнута на ўвесь дзень. Будзе вельмі шмат запрошаных гасцей. Пры гэтым будуць адбывацца дыскусійныя панэлі, дзе будуць выступаць розныя эксперты. А напрыканцы будзе нешта, што вельмі моцна нагадвае праграмную прамову пад назвай «Quo vadis Polscha». Куды ты ідзеш, Польшча? Дзе, акрамя Матэўша Маравецкага, другім спікерам будзе былы генерал польскай арміі, які некалі вельмі моцна пасварыўся з Анджэем Дудай. Вось. І тут мы падышлі вось да той кропкі, у якой мы знаходзімся ў дадзены момант. Калі Ярослав Качынскі, паглядзеўшы на планы Матэўша Маравецкага аб правядзенні такой, скажем так, амаль што непрыхаванай партыйнай канвенцыі, вырашыўся зрабіць ход канёў і паставіў Матэўшу Маравецкаму канчатковы ультыматум. То бок, калі вось нейкія актуальныя падзеі падсумаваць, то гэта абранне Przemysława на прэм'ера. Матэўшу Маравецкаму гэта не падабаецца. Ён стварае сваё таварыства «Розавы плюс». Гэта ўжо не падабаецца Ярославу Качынскаму. Ярослав Качынскі ставіць ультыматум Матэўшу Маравецкаму. І вось мы як бы тут, што Матэўш Маравецкі і яго дэпутаты, якія да яго прыядналіся, павінны абіраць, ці заставацца ў партыі ПіС, ці заставацца ў сваім таварыстве. І, слухай, у мяне такое пытанне. Чаму агулам таварыства гэта штосьці, што было ў партыі ПіС быццам бы і раней? Нічога новага. Чаму, і тут быццам бы адказ ужо відавочны, але ўсё ж такі, чаму Ярослав Качынскі пабачыў у гэтым пагрозу такую? Так, таварыства гэта агулам не нешта новае, але гэтае таварыства, яно выключнае. Вось, бо так, як я казаў хвілінку таму,
вельмі шмат розных дзеянняў указвалі на тое, што ствараецца такая, прынамсі, протапартыя. Пачынаюць стварацца структуры, якія ў кожны момант можна аддзяліць ад права і справядлівасці і пачаць сваю такую сольную палітычную кар'еру. Вось гэта па-першае. Па-другое, усё больш і больш пачало быць такіх публічных выказванняў, публічных выступленняў з крытыкай курсу партыі права і справядлівасць, непрыхаванай крытыкай і вельмі жорсткай крытыкай. Бо Матэуш Маравецкі неаднакратна цягам апошніх месяцаў дазволіў сабе выказванне аб тым, што той курс, які абраў і Ярослаў Качынскі, і перадусім Przemysław Czarnek, што бок курс на яшчэ большы правы разварот, яму дакладна не падабаецца. І што такім чынам партыя губляе цэнтровых выбаршчыкаў, што, дарэчы, насамрэч лагічна. Таму вось гэтае таварыства павінна скажем так, у тым, што прынамсі, што публічна выказвае Матэуш Маравецкі, прыцягнуць да права і справядлівасці вось гэтых выбаршчыкаў, якім не зусім падабаецца ультраправая, ультракансерватыўная рыторыка Przemysława Czarnka. Канечне ж, Ярослаў Качынскі знайшоў яшчэ і адзін повад, які, прынамсі, публічна можа дапамагчы яму патлумачыць ягоныя дзеянні наконт ультыматуму. Гаворка ідзе пра фінансаванне палітычных партый. Бо ў польскай палітычнай сістэме тая структура, якая займаецца кантролем над партыямі, то бок дзяржаўная выбарчая камісія, яна вельмі жорстка падходзіць да ўсіх фінансавых пытанняў. Дастаткова ўзгадаць гісторыю са стратай фінансавання, то бок са стратай субвенцыі партии «Конфедерация», дзе адна бутэлька алкаголю за 60 злотых, якая была ўпісана ў фінансавую справаздачу, сталася адной з прычын для пазбаўлення фінансавання цэлай партыі. Таму, сапраўды, можна сабе ўявіць сітуацыю, што, напрыклад, на такі грыль нехта прынясе пару кілаграмаў шлёнскай каўбаскі, пасля чаго дзяржаўная выбарчая камісія пазбавіць партыю некалькіх мільёнаў. Таму, скажем так, прынамсі публічна у Ярослава Качынскага гэта тлумачыць атрымалася. Слухай, агулам мы ўжо праз 3 гадзіны, а нашы гледачы і гледачкі дакладна ўжо даведаюцца некалькі дзён таму, будзем ведаць, ці сапраўды Ярослаў Качынскі выставіў Матэуша Маравецкага з партыі, таму прапаную проста згуляць у гульню, будзе цікава. Як ты думаеш, усё ж такі, Ярослаў Качынскі застанецца на сваім ультыматуме і сапраўды вось скажа, што Матэуш Маравецкі дасвідос, ці ўсё ж такі не? Я бачу дзве магчымасці. Першае, гэта тое, што сёння 12-й, то бок праз 2 гадзіны з кавалачкам, Ярослаў Качынскі выйдзе перад камерамі і абвесціць аб тым, што некалькі дзесяткаў членаў партыі права і справядлівасці, сярод якіх у абсалютнай большасці дзейныя дэпутаты і сенатара, выключаныя з партыі права і справядлівасці. Дарэчы, я б ставіў больш перадусім на такі крок. Бо калі Ярослаў Качынскі пакажа слабасць у дадзены момант, то гэта будзе азначаць ягоны палітычны канец. Бо у такім выпадку азначае, што ягонае рашэнне, ягонае меркаванне ў праве і справядлівасці ўжо нічога не значыць. Але ёсць яшчэ і другая магчымасць. Гэта спроба крыху размазаць у часе гэтае дзеянне і, напрыклад, зрабіць апошняе кітайскае папярэджанне, так званае. Сказаць, што я вам даю яшчэ крыху часу, і, скажем так, і самому скарыстацца гэтым часам. Бо Ярослаў Качынскі можа, напрыклад, пачаць займацца тым, што ён робіць вельмі любіць. То бок перацягнуць на свой бок, прытамсі, нейкую сур'ёзную частку прыхільнікаў Матэуша Маравецкага. Запрасіць на размову некаторых з гэтых людзей, якія, скажем так, больш схільныя да таго, каб змяніць сваю пазіцыю, на размову ў 4 вока. Дзе запрапанаваць, скажем так, нейкія бенефіты, як ці кажуць па-польску, нейкія палітычныя фрукты, і такім чынам прывесці да таго, каб гэты чалавек здрадзіў Маравецкага. І такім чынам слабіць Маравецкага. Але у першую чаргу я раблю стаўку на першы варыянт, то бок аб тым, што Матэуш Маравецкі
даіграўся. Ну і, канечне, скажем так, ён вельмі хоча даіграцца, бо яму вельмі важна стацца мучанікам. Таму ён сапраўды толькі гэтага і чакае. Калі шчыра, моя стаўка таксама на тое, што а 12 Ярослаў Качынскі выйдзе і нармальне выжуце Матэуша Маравецкага з парты. Смяюся проста праз тое, што сапраўды гэтая такая аж напружанасць, яна проста вітае ў паветры. Сябры, мы записывали наш выпуск яшчэ перад эпахальным выступам Ярослава Качынскага. І вось у пятніцу, в само поўдне, як кажуць палякі, то бок о 12 гадзіне апоўдні, Ярослав Качынскі выступіў з асвядчэннем, то бок з заяўленнем. Гэта не была стандартная прэс-канферэнцыя. Гэта быў выступ на некалькі хвілін, які адбыўся у сядзібе партыі «Права і справядлівасць» на вуліцы Навагродскай у Варшаве. Што сказаў Ярослав Качынскі падчас гэтага выступу? Ну, па-першае, ён абвесціў аб тым, што фактычна некалькі дзесяткаў, як сказаў Ярослав Качынскі, 30 кільку дэпутатаў партыі «Права і справядлівасць» фактычна самі пагадзіліся з тым, што яны сыходзяць з радоў гэтай партыі, не падпісаўшы тыя знакамітыя, мне кажуць па-польску, лоялькі. Так, то бок гэта дакумент, якім ты пацвярджаеш сваю лаяльнасць у стасунку да чагосьці ці кагосьці. Дарэчы, адзін з мемаў, што сам Ярослав Качынскі падпісаў таксама такі папер. То бок Ярослав Качынскі пасведчыў сваю лаяльнасць у стасунку да Ярослава Качынскага. Гэта такая маленькая рэмарачка, скажам так. Дык вось, фактычна, гэты выступ трываў некалькі хвілін, не было магчымасці задаваць нейкія пытанні. Што яшчэ важна падкрэсліць? Гэта мова. Мова, якой карыстаўся Ярослав Качынскі. Па шчырасці, я думаю, што амаль што ўсе спадзяваліся, што лідар найвялікшай апазіцыйнай партыі Польшчы будзе грымець, будзе метаць молніі, маланкі. Але не, ён суха абвесціў аб тым, што ў аўторак на паседжанні цэнтральнага камітэту, па-польску гэта называецца ПЭКА, то бок палітычны кабінет «Права і справядлівасці», будзе ўжо прынятае фармальнае рашэнне. Так? Ці там будуць прымацца, разглядацца нейкія справы? Не. Адзін з галоўных палітыкаў «Права і справядлівасці» Карскі сказаў, што гэта будзе проста фармальнае паседжанне, дзе будзе разглядацца проста кейс, і будуць пацвярджаць, што так, гэты чалавек ужо не знаходзіцца ў шэрагах нашай партыі. Але вось калі гаворка пра мову, Ярослав Качынскі выказаўся даволі лагодна. Ён сказаў, што яны не хочуць разыходзіцца з нейкай непрыязню ці варожасцю. І гэта было шматлікімі каментатарамі спрынята як жаданне захаваць нейкія масты. Канечне ж, увечар гэтага дня, то бок у пятніцу, Ярослав Качынскі ў эфіры тэлеканалу «Рэпубліка» ўжо паспеў сказаць і нагадаць усім, што Матэуш Маравецкі быў некалі дарадцам Дональда Туска. Ці быў ён дарадцам, ці не быў, тут, дарэчы, ёсць таксама пэўныя несцісласці. Але мы да гэтай тэмы яшчэ будзем дакладна шмат разоў вяртацца ў нашым падкасце. Цяпер жа перайдзем да таго, што сталася пасля гэтага заяўлення лідара партыі «Права і справядлівасць». З абодвух бакоў была выцягнутая цяжкая артылерыя і пачалося сапраўднае бамбардаванне. Ужо ў гэты дзень палітыкі з абодвух бакоў пачалі сварыцца ў сродках масавай інфармацыі, у адкрытую пры гэтым, у тэлеканале «Рэпубліка», у таксама правым тэлеканале в Польсце 24. Я ўжо не кажу пра тое, што адбываецца ў соцсетках, бо па шчырасці у дадзены момант уся Польшча, усе тыя палякі, якія любяць сачыць за палітыкай, закупаюцца масава попкорна. Канечне ж, акрамя тых абвінавачванняў, якія мы пачулі з вуснаў Ярослава Качынскага, што вось гэта былы дарадца Дональда Туска. Іншыя палітыкі, скажем так, ужо пачалі намякаць на тое, што Матэуш Маравецкі ўвесь час быў нейкім шпіёнам Дональда Туска, які 6 гадоў ён быў прэм'ерам, 6 гадоў шкодзіў будучы прэм'ерам. Напрыклад, прыкладам такой шкоды можна сказаць абвінавачванне з боку Марыуша Блашчука. Гэта, дарэчы,
адзін з найбліжшых супрацоўнікаў Ярослава Качынскага, найбольш верны ягоны чалавек, які быў міністрам абароны ва ўрадзе Матэўша Маравецкага. Ён абвінаваціў былога прэм'ера ў тым, што ён, будучы на пасадзе прэм'ера, сабатаваў закупку Польшчай знішчальнікаў F-35 ад Злучаных Штатаў Амерыкі. То бок, разумееце, тут ужо сапраўды, як кажуць па-польску, язда без чыманкі. Ужо, гледзячы на тое, што адбываецца і як яно адбываецца, я з усёй адказнасцю магу сказаць, што такога палітычнага разводу у польскай гісторыі не было цягам, як мінімум, апошніх 20 гадоў. Я шмат разоў бачыў у тых жа соцсетках, і таксама ў каментарах пад нашымі відэа, напрыклад, ці ў абмеркаваннях у Твітары, меркаванне, што, магчыма, гэта проста нейкі загавар, нейкі спісак, так? Што гэты дэміург польскай палітыкі Ярослав Качынскі прыдумаў проста нейкія шахматы 759D, так, дзе ён распланаваў усё, і гэта развод, гэта ўсё інсцэнізацыя. Інсцэнізацыя, у якой прымаюць удзел сотні, ці нават калі не тысячы розных акцёраў. І ўсё гэта накіраванае на тое, каб штучна падзяліцца, так, права і справядлівасць згарне значна большы электарат з правага боку, паспрабаваўшы пазмагацца з канфедэрацыяй і канфедэрацыяй Брауна. А ў той жа час Матэўш Маравецкі згарне цэнтр, а пасля выбараў яны аб'яднаюцца. Скажу адразу, што тое, што яны могуць аб'яднацца ізноўку пасля выбараў, гэта вельмі імаверна. Тут, скажем так, на дадзены момант нішто гэтаму не замінае. Тое, што яны ў дадзены момант сварацца, не азначае, што яны будуць таксама сварыцца праз год ці праз 1,5 гады. Але да гэтай тэмы мы дакладна будзем таксама яшчэ вяртацца ў нашым падкасці. Але калі гаворка агулам пра тое, ці можа гэта быць нейкі такі спісак, тэатр, то па шчырасці я абсалютнейшы перакананы, што не. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Слухай, давай так максімальна коротка яшчэ распавядзем, што агулам-то былі намаганні прымірыцца. І Матэўш Маравецкі літаральна учора прыкладна за дзень да ультыматуму сустракаліся. І гэта павінна была быць сустрэча 1 на 1, Ярослав Качынскі, Матэўш Маравецкі, але атрымалася неяк інакш. Агулам так, гэтую сустрэчу можна характарызаваць як сустрэча апошняга шансу. Калі два бакі зрабілі апошнюю спробу, каб неяк прымірыцца. Матэўш Маравецкі лічыў на тое, што гэта будзе сустрэча 1 на 1. Дзе яны без камер, без сведкаў змогуць вырашыць, ці прынамсі спрабуюць вырашыць розныя свае праблемы. Але Ярослав Качынскі вырашыў інакш. На гэтай сустрэчы быў прысутны Яцек Сачин. Гэта адзін з даўнішніх супрацоўнікаў Ярослава Качынскага, такі верны пёс, скажем так, Ярослава Качынскага. І ўжо з гэтага моманту ўсё пайшло не так. Нібыта, з тых інфармацый, якія патрапілі ў публічную прастору, нібыта абодва бакі спрабавалі неяк саступіць. Бо і Ярослав Качынскі, напрыклад, запрапанаваў, каб таварыства не было ліквідаванае, а было, скажем так, замарожанае да выбараў у 27-м годзе, каб паказаць гэтую еднасць, аб'яднанне партыі, так, перад выбарамі. І нібыта Матэўш Маравецкі таксама хацеў саступіць з пазіцыі віцэ-старшыні партыі. Але ўсё ж такі тыя супярэчлівасці, якія ёсць паміж імі, не дазволілі ніякім чынам дамовіцца. Гэта як тыя два бараны, якія сустрэліся на мосціку, так, і не могуць разысціся. Так прыкладна выглядае гэтая сітуацыя. Кожны застаўся пры сваім,
Матeusz Маравецкі заявіў, што ён не збіраецца ліквідаваць гэтае таварыства. У той жа час Ярослаў Качынскі таксама аб'явіў, што Матeusz Маравецкі страціў рацыянальнасць. Так што вось ён увогуле Шалеў. ашалеў, вось можна сказаць так, калі вельмі коротка. Вось, таму я лічу, што так, гэта палітычны развод, адзін з найцікавейшых палітычных разводаў парачкі апошніх дзесяцігоддзяў. Вось. І ўплыў гэтага ўсяго на палітычную сцэну Польшчы можа быць вельмі вялікім. Вось. Не абавязкова будзе, але можа быць патэнцыйна неверагодна вялікі. Зараз мы яшчэ пра гэта крыху пазней паразмаўляем. Перад тым, як мы перайдзем крыху да гісторыі, хачу, каб ты распавёў пра іншыя такія расколы, прыклады і гэтак далей. Мне ўсё ж такі падаецца, калі шчыра, што там ніхто не намагаўся паразумецца. Не, у што яны сэнсе, проста- прабач, я меў на ўвазе, што прынамсі публічна яны кожнаму з іх вельмі важна паказаць, што яны спрабавалі. Вось, пры Вось я гэтым, хацеў сказаць, што... так, пры гэтым кожны з іх ішоў на сустрэчу, трымаючы нож за спіной. Вось. Таму, так, там не было, на мой погляд, сапраўды абсолютна ніякіх шансаў. Гледзячы проста па прапановах, якія былі з абодвух бакоў, што там проста кожны хацеў паказаць, што вось я прапанаваў 534 выйсця з гэтай сітуацыі, а яны вось такія адказалі. І такая камунікацыя прыкладная была з двух бакоў. Окей, ты ўжо сам сказаў, што гэта не першая такая сітуацыя а-ля разводу на правіцы. Распавядзі пра гісторыю таго ж ПіС і Збігнева Зёбра. Так, здаецца, што гэта, дарэчы, гэта далёка не адзіны прыклад выхаду з партыі «Права і справядлівасць», гучнага выхаду. Вось, але найгучнейшы з таго, што было дагэтуль. Гаворка ідзе пра тое, што 14 гадоў таму Збігнев Зёбра у той момант, калі партыя «Права і справядлівасць» знаходзілася ў сярэдзіне, скажем так, сядзення ў апазіцыі, так, пасля таго, як яны ў 2007 годзе страцілі ўладу. Збігнев Зёбра разам з Яцкім Курскім, ось, гэта той Геббельс польскага тэлебачання, які кіраваў тэлеканалам ТВП падчас кіравання правам і справядлівасцю Польшчы, Збігнев Зёбра з Яцкім Курскім абвесцілі аб сваім выхадзе. Пасля яны стварылі партыю, на той момант яна называлася «Солідарна Польска». Пасля яна пераўтварылася ў суверэнную Польшчу. Вось, пасля яна ўвайшла ў склад з'ядношанай правіцы разам з правам і справядлівасці, кіравала Польшчай 8 гадоў. Вось, а прыкладна год таму яна спыніла сваё існаванне. Збігнев Зёбра уцёк найперш у Венгрыю, пасля ў ЗША, а саму партыю «Права і справядлівасць» праглынула. Вось, і члены суверэннай Польшчы сталіся членамі партыі «Права і справядлівасць». Вось. Але, на мой погляд, тое, што адбываецца ў дадзены момант, яно значна больш сур'ёзна, бо, патлумачу чаму. Гаворка ідзе пра асабістую ўвагу Матеуша Маравецкага. Упершыню Ярослаў Качынскі мае такога суперніка. Вось, бо, па-першае, Матеуш Маравецкі, ён вельмі папулярны палітык сярод выбаршчыкаў. Пры гэтым ён вельмі непапулярны ўнутры партыі. Вось тут такі парадокс. Бо для партыі «Права і справядлівасць» ён заўсёды быў такім іншародным целам. Ён банкір былы, вельмі багаты чалавек. Гэта вельмі важна, дарэчы. Вось. Пры гэтым па сваіх поглядах ён, сапраўды тэхнакрат. Вось, ён, яму, нават калі ён публічна падтрымліваў вось тыя розныя моцныя ідэалагічныя крокі партыі «Права і справядлівасць», то шчыра ягоныя прамовы заўсёды гучалі вельмі нешчыра. Ось, бо заўсёды, калі я глядзеў, як ён пачынае выказвацца пра нейкія там каталіцка-традыцыйныя каштоўнасці, то тое, што крусілася ў маёй галаве, гэта фраза Станіслаўскага «не веру». Ось. Ніколі ў мяне не было даверу да такіх ягоных палітычных поглядаў. Ось. І чаму важна тое, што Матеуш Маравецкі багаты? Бо у яго ёсць уласныя грошы на фінансаванне сваёй палітычнай кампаніі. Ён мультымільянер. Ось. І для яго не будзе праблемай асігнаваць некалькі там ці дзесятак мільёнаў злотых на тое, каб зрабіць добрую палітычную кампанію.
Вось пры гэтым у самой партыі права і справядлівасць ёсць вельмі сур'ёзныя фінансавыя праблемы у той жа момант. Ось, і што яшчэ вельмі важна? Цягам апошніх дзён было некалькі розных палітычных даследаванняў, сярод якіх я вось вылучыў адно. Палякаў спыталіся, хто павінен стацца новым лідарам партыі права і справядлівасць. Вось, бо ўсё ж такі Ярослаў Качынскі, ён усё больш і больш старэе, ось, і Як і ўсе мы. так, як усе мы. Ось, і голым вокам бачна, што палітычная пенсія набліжаецца вялікімі крокамі. Ось, ён траціць вось гэтую палітычную чуйку, якая заўсёды ў яго была. Ён усё менш і менш энергічны чалавек, што таксама важна для палітыка. Ось, і агулам ён пераўтвараецца ў такога дзядулю. Ось, ён пераўтварыўся ўжо. Ось. Дык вось, і вынікі гэтага даследавання паказалі, што Матэўш Маравецкі, ён удвая больш папулярны, аніжэлі Прамыслаў Чарнак. Ось, і таму пагроза з боку Маравецкага для Ярослава Качынскага агулам для партыі права і справядлівасць сапраўды вельмі вялікая. Окей, давай пагуляем у прагназістаў і пастроім сцэнарый. Што можа быць далей? Вось сёння ў 12 выходзіць Ярослав Качынскі і кажа, што ўсё, там 40 дэпутатаў больш у партыі права і справядлівасць няма. Што будзе далей, на твой погляд? Так, дарэчы, вось пра лічбы. Яшчэ ўчора ўвечары права і справядлівасць абвесціла, што іхняя сядзіба будзе адчыненая да поўначы. Каб кожны, хто хоча яшчэ прынесці вось гэты паперак падпісаны, то зможа гэта зрабіць. А пакуль яшчэ не ясна, колькі людзей фактычна з Маравецкім засталіся. Але думаю, што гэтыя лічбы вялікія. І фактычна можа быць каля 40 чалавек. Гэта сур'ёзная палітычная сіла. Што можа быць далей? Па-першае, калі фактычна Ярослаў Качынскі вырашыць выключыць з партыі Маравецкага і кампанію, то першае, што яны могуць зрабіць, гэта стварэнне палітычнага клубу, дэпутацкага клубу ў Сейме. Дзеля гэтага патрэбна 15 дэпутатаў. У іх, відавочна, будзе больш. І гэта ўжо будзе сур'ёзная сіла. Па-другое, хутчэй за ўсё у такім выпадку вельмі хутка вось тое таварыства развіцця плюс, якое створанае Маравецкім, пераўтворыцца ў палітычную партыю. І пачне сваю асабістую уласную палітычную кампанію, накіраваную ўжо на выбары ў 27 годзе. Па сваіх поглядах яны такія, прынамсі па тым, што яны кажуць у дадзены момант публічна, правацэнтрысты. То бок стаўка на тэхнакратыю, стаўка перадусім на эканамічныя праблемы, на эканамічныя пытанні, а ідэалагічныя пытанні адкладзеныя, скажам так, на бок. Пры гэтым патэнцыйна гэтая партыя можа сапраўды нарабіць шуму на польскай палітычнай сцэне. Бо цягам апошняга часу я шмат разоў задаваў сабе пытанне, ці ёсць увогуле месца на польскай палітычнай сцэне на нейкую такую цэнтровую партыю новую. І ведаеце, яно, здаецца, ёсць. Бо апошнім часам здавалася б, што цэнтрызм агулам на свеце вымірае. Грамадствы ва ўсіх краінах, здаецца, ўсё больш і больш палярызуюцца і радыкалізуюцца, так? А традыцыйныя партыі дрыфуюць ці то ўлева, ці яшчэ больш управа. У выніку у цэнтры паўстае такі вакуум. Праз нейкі момант здавалася, што патэнцыйных выбаршчыкаў там сапраўды не вельмі шмат, пара адсоткаў. Але мне такое адчуванне, што апошнім часам пачынае расці вось тая група людзей, якія расчараваныя гэтай палярызацыяй. Яна ім проста надакучыла, яны стомленыя. Я сам сябе магу залічыць да гэтых людзей. Я стаміўся ад гэтай палярызацыі. Мне хочацца нармальнасці. Калі так вельмі коротка гэта ўсё характарызаваць. Партыя здаровага сэнсу. Партыя здаровага сэнсу. Ёсць яшчэ адзін званочак. Прыкладна з тыдзень таму адзін вельмі вядомы ў Польшчы адвакат Матчак. Ён, дарэчы, бацька вядомага і папулярнага ў Польшчы рэпера Мата. Ён апублікаваў такі тэлезварот,
ну, не тэлезвар, YouTube-звар, так. Агулам ён, дарэчы, даволі вядомы яшчэ і ютубер. Ну, вось. Ён вядзе свой канал, у якога шмат падпісчыкаў. Вось, і ён заўсёды быў вельмі блізкі да розных палітычных колаў. Перадусім такіх цэнтраліберальных. Вось. І ён апублікаваў такі зварот, дзе сказаў пра тое, што ён заклікае ўсіх людзей, якія расчараваныя гэтай палярызацыяй, да нейкай дыскусіі аб тым, каб стварыць нейкі рух, які ён ахарактарызаваў словамі радыкальны цэнтрызм. Вось. Пры гэтым я Радыкальная нерадыкальнасць. Я адразу засмяяўся, бо прыкладна 1,5 гады таму я памятаю, што я ў твітары напісаў даслоўна, вось, што я некалі ствару партыю радыкальных цэнтрыстаў. Вось. Слухай, нездарма у польскім сейме ёсць ужо 2 цэнтровыя партыі, там цэнтрум і самы цэнтрум. Цэнтр і выразны цэнтр. Так, вось. Карацей так, як вы бачыце, ёсць пэўная вось ініцыятыва, якія паказваюць на тое, што вось у цэнтры сапраўды пачынае адраджацца нейкае жыццё. Так, і што вельмі магчыма, што тут будуць стварацца новыя палітычныя праекты. Калі паглядзець на агулам вось мапу палітычную Польшчы, то, на мой погляд, ёсць патэнцыял, ну, як мінімум на 10%. Ну, ось. Гэта і выбаршчыкі правых, якія расчараваныя вось гэтымі ультраправымі разваротамі. Бо, прабачце, ёсць вялікая маса людзей, якія па сваіх поглядах нармальныя, звычайныя кансерватысты. Вось. Але пры гэтым ім не вельмі падабаецца вось уся гэтая рыторыка пра анты-ЕС, усе гэтыя радыкальныя выказванні на тыя ці іншыя светапоглядавыя пытанні, так, якія дазваляе сабе той жа Przemysław Czarnek, ну і, канешне ж, канфедэрацыя, тым больш канфедэрацыя карнапольскіх Grzegorza Brauna. Таксама, напрыклад, яны могуць паглядзець на Grzegorz Braun у дадзены момант ездзіць па краіне і ладзіць тут ці там спатканні, сустрэчы з патэнцыйнымі выбаршчыкамі. Так вось, калі мы, сапраўды, сябры, паглядзіце парачку выступу. Калі паглядзець на тое, якія пытанні задаюцца, якія пытанні абмяркоўваюцца з гэтымі патэнцыйнымі выбаршчыкамі Grzegorza Brauna, то па шчырасці гэтым людзям трэба апранаць шапачкі з фальгі. Там усе магчымыя тэорыі змоваў, і пра тое, што дзяржава блакуе нейкім чынам і мае нейкі ўплыў на засуху. Гэта мяне найбольш уразіла. І Grzegorz Braun на сур'ёзных шчах кажа, што калі ён прыйдзе да ўлады, яго будзе выканаўчая ўлада, і ён зможа на гэта ўплываць. Вядома, дажджы выклікаюць урады. То бок, разумееце, і я на гэта гляджу і думаю, бляха, гэтыя людзі маюць выбарчыя правы. Вось. Дэмакратыя. Так, дэмакратыя — гэта найгоршая палітычная сістэма, якая існуе, але лепшай яшчэ не прыдумалі. Уінстон Чэрчыль. Слухай, ёсць пытанне адразу сюды. Агулам я згодны з тым, што ты кажаш, і мне таксама падаецца, што ёсць прастора на вось гэты цэнтрум, і мне падаецца, што я б таксама ў гэта запісваўся, як толькі б у мяне было польскае грамадзянства. Але пытанне, мы ж ужо ведаем першыя дадзеныя апытанняў, і там неяк атрымліваецца, што патэнцыйная партыя Матэўша Марвецкага, ну не тое, каб вельмі добра прадстаўлена, там некалькі адсоткаў усяго. 6 кавалачка. Гэта ўжо дае ўваход у Сейм. Ну, у некаторых 6, у некаторых ўсё ж такі менш. Але ўсё ж такі трэба разумець, што гэтае пытанне робіцца ў моманце, калі яшчэ нічога не вядома. Гэта па-першае. Па-другое, калі Матэўш Маравецкі распачаў бы ўжо вельмі сур'ёзную палітычную кампанію, уліў бы значныя грошы, плюс у мяне ўвесь час ёсць падазрэнне, што нехта стаіць яшчэ за дзеянні Маравецкага. Я казаў пра гэта яшчэ і 3 месяцы таму. Тэорыя змовы. Не тэорыя змовы. Не ў тым сэнсе, што нехта лялькаводзіць Матэўшам Маравецкім, не. А пра тое, што ён асігнаваў нейкія сродкі на тое, каб затрудніць нейкіх дарадцаў. Што ў яго ёсць штаб дарадцаў. Бо усе ягоныя дзеянні, усе ягоныя выказванні, яно ўсё вельмі добра падрыхтавана. Кожнае слова прапісанае, кожны прыпыначак нават узважана, дзе ён павінен быць. Нехта за ім стаіць, у тым сэнсе, што нехта яму дапамагае. Нейкія паліттэхнолагі, нейкія спін-доктары
Такія людзі заўсёды ў цені застаюцца. Яны ніколі не афішыруюць сваіх дзеянняў і ніколі не лезуць перад камерамі, так? Яны заўсёды як такі цень, шэрыя кардыналы, так? Якія дапамагаюць з кардыналам каляровым. Дык вось, на маю думку, патэнцыял у імавернай магчымай партыі Матэўша Маравецкага гэта каля 10%. І менавіта ў такую лічбу яны могуць спрабаваць страляць. Тым больш, што Матэўш Маравецкі патэнцыйна можа адцягнуць людзей не толькі ад правай справядлівасці. Дарэчы, у тэму пытання, пра якое ты кажаш, у правай справядлівасці падтрымка адразу рухнула да 17%. І вельмі наблізілася па велічыні да канфедэрацыі Мэнсена і Босака. Але вось, Матэўш Маравецкі можа адцягнуць выбаршчыкаў не толькі ад правай справядлівасці, ён таксама можа адцягнуць людзей і ад канфедэрацыі. Бо канфедэрацыя цягам апошніх 2 гадоў прыкладна яна пераўтварылася ў партыю нормісаў. І яна пачынала абыходзіць правай справядлівасць не толькі з правага флангу, але яшчэ і ў цэнтры. Бо той манеўр, які зрабіў Яраслаў Качынскі Чамаславам Чарнкім, так, ён расчараваў пэўную колькасць людзей, якія знаходзяцца бліжэй да цэнтра. Чамаслав Чарнак апошнім часам сфокусаваўся толькі на ідэалагічных пытаннях. Эканамічныя пытанні, пытанні падаткаў, пытанні развіцця краіны, яны, так скажу, адкладзеныя на бок. І тут пачала лавіць выбаршчыкаў ужо і канфедэрацыя. Патэнцыйна, так, Матэўш Маравецкі можа ісці ў накірунку, як мінімум 10% пры добра зробленай кампаніі, пры адпаведных сродках на тое, каб кампанія была шырокая. Плюс трэба памятаць, што Матэўш Маравецкі, ён малады чалавек усё ж такі, так? І гэтыя асяроддзе ягоных паплечнікаў, гэта таксама людзі 40+, у асноўным. То бок гэта людзі, якія разумеюць сучасныя часы, і разумеюць, прынамсі, што такое інтэрнэт, у адрозненне ад Яраслава Качынскага, які гэтага, проста ў сілу свайго ўзросту ён гэтага не разумее. Перад тым, як мы ўжо зафіналім і паразмаўляем пра такі, ведаеш, глобальны ўплыў на польскую палітыку, вось давай паразмаўляем крыху пра Яраслава Качынскага, бо мы яго з табой называлі там чалавекам года польскай палітыкі. І агулам ёсць успрыняцце Яраслава Качынскага чалавека, які, усіх заўсёды перамагае, прыдумвае, там знаходзіць кандыдата класнага, яшчэ нейкага кандыдата класнага, там вырашае ўсё ўнутры сваёй партыі, ўсё трымае ў руках. Але падаецца, што зараз ужо не трымае. Ці сапраўды гэта так? Яраслаў Качынскі відавочна губляе чуйку. Гэта бачна. Нават нягледзячы на тое, што ў яго атрымалася другі раз зрабіць ноунейма, прабачце, але ноунейма зрабіць прэзідэнтам, так? Гэта, ўсё ж такі паказвае на тое, што сапраўды талент ёсць. І я нават цяпер з перспектывы часу падтрымліваю тое, што ён быў у нас чалавекам года па версіі 24-го года, так? І што я неаднакратна называў Яраслава Качынскага сапраўдным мастадонтам польскай палітыкі. Ёсць два мастадонта, такіх вялікіх мастадонтаў. Гэта Качынскі і Туск. У кожнага з іх ёсць як вялікая армія прыхільнікаў, так і велізарнейшая армія хейтараў. Яны аднолькава, скажем так, іх аднолькава любяць у Польшы і аднолькава ненавідзяць. Пры гэтым антыэлектарат у кожнага з іх больш за электарат падтрымкі, і агулам яны прыкладна на аднолькавым узроўні паміж сабой. Але ўсё ж такі, па-перша, узрост дае пра сябе даць. Вельмі цяжка, будучы амаль што 80-гадовым чалавекам, настолькі добра разбірацца асабліва, напрыклад, у новых медыях, у тым жа інтэрнэце. Так, Яраслаў Качынскі нібыта прысутны ў твітары, але, прабачце, усе мы ведаем, што гэтыя твіты піша не Яраслаў Качынскі. Пішаць іх Радаслаў Фогель. І з чаго увесь час смеюцца розныя палітычныя каментатары, якія, адказваючы на твіты Яраслава Качынскага, пішуць проста адкрыта «Пані Фогель». Усе добра ведаюць, хто за гэтым стаіць. Акрамя таго, адбываюцца пэўныя працэсы, якія не карысныя для Яраслава Качынскага.
Першым з іх з'яўляецца прэзідэнт Наўроцкі. Прэзідэнт Наўроцкі, які значна больш радыкальны па сваіх поглядах, аніжэлі Анджэй Дуда. Агулам ён па сваіх поглядах канфедэрат, тыповейшы канфедэрат. Вось. То бок нацыяналізм, традыцыйныя каштоўнасці, пры гэтым ніякіх кампрамісаў. Вось. Сваімі апошнімі дзеяннямі і, напрыклад, вета па ўставе, па законе аб статусе найбліжэйшай асобы, то бок такі квазіпраект грамадзянскіх партнёрстваў, таксама паказвае, што там не мае месца на ніякія кампрамісы. Вось. І насамрэч, Кароль Наўроцкі больш гуляе на канфедэрацыю, аніжэлі на права і справядлівасць. Вось. Я некалі сказаў, і я прытрымліваюся гэтага меркавання ў вашым падкасце, што Ярослаў Качынскі стварыў чалавека, з такога палітычнага монстра, які, скажем так, у палітычным сэнсе можа Ярослава Качынскага і пахаваць. І я гэтага меркавання прытрымліваюся. Ну і таксама тое, што упершыню, калі гаворка пра канфлікт з Маравецкім, упершыню Ярослаў Качынскі мае ўнутры партыі такога суперніка, які па сваёй вазе набліжаны да яго. Ён значна больш папулярны, аніжэлі Прымыслав Чарнак і аніжэлі сам Ярослаў Качынскі. Усе даследаванні паказваюць, што асабістая папулярнасць Матэўша Маравецкага нават пасля 3 гадоў, амаль 4 гадоў у апазіцыі, і на ўсё яшчэ застаецца вельмі высокай. Вось. І патэнцыйна ён сапраўды можа нарабіць шуму, пры гэтым вельмі вялікага. І агулам сцэнароў там можа быць вялікая маса, мы пра іх зараз яшчэ празмаўляем, але ён патэнцыйна можа нават увогуле перевярнуць усю палітычную сцэну Польшчы. Канечне, невядомых вельмі шмат, і час пакажа, што будзе, але патэнцыял у яго вельмі вялікі. І вось давай напрыканцы пры гэтым максімальна коротка так пакідаем цізеры хутчэй у будучыню. Як гэта можа змяніць польскую палітычную сцэну? Патэнцыйны палітычны праект Матэўша Маравецкага, ён правацэнтрысцкі. Вось. Не ультракансерватыўны, не ультраправы. І, так як я сказаў раней, ён дакладна можа цэліцца ў 10%. Што будзе адбывацца далей, вельмі шмат залежыць таксама ад дзеянняў іншых палітычных партій. Напрыклад, вялікай невядомай застаецца партыя ПСЛ, якая патэнцыйна можа лічыць ад 3 до 5%. Так паказваюць у дадзены момант апытанне. Пры гэтым парог уваходу ў Сейм гэта 5%. То бок фактычна яны могуць застацца па-за Сеймам упершыню. І ўвесь час усе задаюцца пытаннем, што яны зробяць гэтым разам, бо відавочна ім трэба шукаць жуўвя, так званага, то бок чарапаху, на спіне якой яны ў Сейм запаўзуць. А мінулым разам яны гэта зрабілі з партыі Шымона Галоўні Польшча 2050. Так. Цяпер гэты праект ужо, можна сказаць, увогуле не існуе, застаўся толькі на паперы і ў марах некаторых апошніх членаў гэтай фармацыі. Дык вось, вельмі верагодным сцэнаром з'яўляецца, напрыклад, нейкая спроба вось такога палітычнага аб'яднання паміж ПСЛ і партыяй Маравецкага. Вось, што патэнцыйна можа дадаць яшчэ больш выбаршчыкаў, яшчэ адзін, і які ёсць яшчэ адзін вялікі плюс, гэта тое, што ў ПСЛ найлепшыя і найбольш разбудаваныя рэгіянальныя структуры партыйныя ў Польшчы. Гэта вельмі важна ў кантэксце выбараў, бо лакальныя дзеячы, лакальныя структуры дапамагаюць праводзіць палітычную кампанію. Другі важны аспект. Унутры, напрыклад, партыі Канфедэрацыя адбываюцца таксама свае ўнутраныя працэсы. Там ужо давно няма ніякай любові паміж фармацыяй Крzysztofa Босака, рухам народовым, і партыяй Нова Надзея Славаміра Менцена. Іхні саюз заўсёды быў чыста тактычна, і ўсё больш і больш рэчаў указваюць на тое, што яны таксама могуць у нейкі момант разысціся. Пры гэтым партыя Славаміра Менцена, яна значна больш сфокусаваная менавіта на эканамічных пытаннях. Это аптымалізацыя падаткаў, рацыянальнае выдаткаванне грошай, рэформы службы аховы здароўя ў такім лібертарыянскім, неоліберальным сэнсе, так? І патэнцыйна таксама асяроддзе Славаміра Менцена можа быць набліжанае да асяроддзя Матэўша Маравецкага. Окей, публічна яны
напісала Мір Мэнсон, добрага слова пра Маравецкага ў дадзены момант дакладна не скажа. Ну, вось, і гэта, скажу так, тлумачыцца перадусім тым, што Матэўш Маравецкі з'яўляўся тварам усіх пандэмічных абмежаванняў у Польшчы, якія ствараліся, якія вельмі моцна крытыкаваліся партай Канфедэрацыя і на якіх Канфедэрацыя вельмі моцна расла падчас пандэміі. Вось. Таму, калі створацца паўстане нейкая партыя, якая будзе, напрыклад, недзе там у раёне 10%, магчыма, нават крыху больш, скажем так, до 12%, то такая палітычная сіла можа быць ужо сапраўды вельмі сур'ёзнай. Вось, яна будзе дакладна змагацца за трэцяе месца з партыяй Канфедэрацыя Мэнсона і Босака. Вось, патэнцыйна магла б увесці ў Сейм нават некалькі дзясяткаў новых дэпутатаў, ну не новых старых, скажем так, дэпутатаў, і магла б таксама пачаць раздаваць карты на сцэне. Вось. Я не выключаў бы нават вельмі, скажем так, ну на дадзены момант здавалася б экзатычны сцэнар пра тое, што пры пэўным раскладзе пасля выбараў, напрыклад, могла б паўстаць канфігурацыя з грамадзянскай кааліцыі і вось в этой партыі Матэўша Маравецкага. Нават з нейкімі там парэшткамі ці там часткай, напрыклад, канфедэрацыі новай надзеі Славаміра Мэнсона. І мог бы паўстаць такі, скажу так, кансерватыўна-ліберальны урад. Такое яно ў дадзены момант гучыць вельмі экзатычна. Вось, але паверце мне, у палітычным жыцці ствараюцца і не такія альянсы, таму я б такога таксама не выключаў бы. Слухай, на заканчэнне такое максімальна кароткае пытанне з цікавосці запытваю. Паўсюль, ну не паўсюль, але шмат дзе можна ўжо пабачыць, што ўсё, пісу канец, дуопуль піс і КО распадаецца. Ці гэта так? Што ты пра гэта думаеш? Ці ўсё ж такі гэта сапраўды канец піса, ці гэта партыя яшчэ пазмагаецца? Я думаю, я памятаю, што гэта партыя яшчэ пазмагаецца. Вось тут я просто, так як мы казалі пару хвілін таму, нагадуем, што Ярослаў Качынскі, колькі разоў яго ўжо не хавалі. Вельмі шмат. Але жывы у палітычным сэнсе і працягвае жыць. Таму я ўпэўнены, што гэта дакладна яшчэ не канец права і справядлівасці, нават калі яны фактычна распадуцца сёння. Гэтая партыя яшчэ, скажем так, пакажа ўсім свае зубы, гэта дакладна. Але адбываюцца вельмі важныя тэктанічныя здвігі на палітычнай сцэне, і на канец дуополю ён так ці інакш набліжаецца, бо стареюць вельмі моцна два галоўныя антаганісты, Качынскі і Туск. Туск яшчэ, скажем так, ён маладзейшы за Качынскага, і ягоная пенсія, скажем так, больш аддаленая, крыху далей. Але яна таксама набліжаецца, і па ім таксама бачна, што ён таксама ўжо зужыты матэрыял. Я і 1,5 гада таму ўжо казаў у нашым падкасці, што яму таксама трэба ўжо падумаць пра палітычную пенсію. А разам з сыходам гэтых двух актараў на пенсію палітычную, канец дуополю распачнецца ўжо фізычна. І адна, і другая партыя, і адзін і другі палітык існуюць толькі на антаганізацыі, толькі на палярызацыі. Калі яны знікнуць, то гэтая сістэма, якая існуе ў Польшчы ўсе апошнія ўжо больш за 20 гадоў, яна пачне распадацца ўжо вельмі сур'ёзна. Добра. Будзем назіраць, што далей будзе адбывацца з сітуацыяй унутры партыі ПіС, а ўжо можа не толькі унутры, і па-за партыяй ПіС, калі там апынецца Матэўш Маравецкі. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Да сустрэчы ў наступным выпуску.